Не стало романтичного поэта и тонкого фотографа Олеся Липая. Застылые на самой пронизливой ноте мелодии устишных казок идей, вятри распинают тутейших людей на крыжиках их жалоб о свободе. Маўляў, паспрабуюць няхай воскреснуть. Спеваючи им величальные песни, завеи цяжар этих веяў, а зграі ветров студзяць іхнюю кроў. Олесь Липай перадусім вядомы як заснавальнік і кіраўнік незалежнай інфармацыйнай кампаніі «Белапан». Але Липай – таленавіты паэт, сябра Саюзу беларускіх пісьменнікаў і беларускага пэн-цэнтру. Гэта, канешне, вялікая загадка, як паэту Липаю удалося захаваць гэтую романтычнасць у сабе, тую романтычнасць, якая нам усім знаёмая з нашай падлеткавасці. Але з цягам часу мы яе расцярушваем, ці прынамсі хаваем некуды далёка. Вось Алесь яе не саромеўся, і яна вельмі, канешне, таксама праглядаецца ў ягонай паэзіі. Каханне, сапраўднае, самае лепшае, высокае, як маладзік па вясне. Не хопіць метафор, каб вымавіць вершамі, а хопіць метафор, не хопіць мяне. Я думаю, што, канешне, Алесь вось ён увесь у гэтым быў. І страшна шкада, што сышоў так рана і заўчасна. Олесь Липай выдаў 3 паэтычныя зборнікі «Пад снегам», «Рэшта» і «Абдымкі». Апошні выйшаў летась і намінаваны на прэмію імя Наталлі Арсеньевай. Пахаваюць Олеся Липая ў Рудзенску. Развітанне пройдзе заўтра ў храме святога арханёла Михаіла ў Менску. Вёска Каўпень на Лоеўшчыне, яе наваколлі ды яе жыхары, цяперашнія і ранейшыя. Вось галоўныя героі кнігі, якую прэзентавалі ў гомельскім грамадска-палітычным цэнтры. Гісторык і краязнаўца Мікалай Анісавец выдаў вынік шматгадовай працы і не толькі сваёй. Калі я прыйшоў у школу, я працаваў з дзецьмі з тым, каб гісторыя Лоеўшчыны была адлюстравана так, як яна была, дастойна, потому что это багатая гісторыя. І я подключил детей, педагогічны калектив, и мы разом зрабілі вось кніжку. У кнізе «Каўпень. Вёска каля Лебядзінага возера» апісваецца гісторыя не толькі самой вёскі, але і наваколля, дзе праходзілі значныя гістарычныя падзеі 18 стагоддзя, калі войска Рэчы Паспалітай білася з казацкімі палкамі. Старажытная гісторыя і падзеі 20 стагоддзя, паходжанне тапонімаў, радаводных жыхароў, мясцовыя прымаўкі – усяму знайшлося месца. Таму і цікавая кніга землякам. Трэба ведаць, я цікаўлюсь гісторыяй нашего района, города. Это мои земляки. Это вёска, якая у 10 километров от моей родной вёски. Я ведаю эту вёску. И мы часто бываем в Лоеве, когда приезжаем в свою деревню, ездим и интересуемся вот этими курганами. Ну, в общем, нам очень все это близко и родное. Книга «Каўпень. Вёска каля Лебядзінага возера» выйшла з дапамогою гомельскага грамадска-палітычнага цэнтру. Сёлета гэта яшчэ клумба, а ўжо на лета тут мае паўстаць конны помнік Гедыміну. Справа з усталяваннем скульптуры вялікага князя Ляліцкага замку зрушылася. Праект прайшоў неабходныя ўзгадненні і адбылася рабочая сустрэча аўтараў з раённымі ўладамі. Было прынята рашэнне яго арыентаваць перпендыкулярна замку. І атрымоўваецца, што ён выходзіць на галоўную вуліцу Ліды. Яго бачна становіцца бачна ўжо з усіх бакоў. І ён становіцца такой кропкай, а за ім атрымоўваецца замак. То есть ён абараняе замак, а замак абараняе яго спіну. Супольны эскіз скульптараў Вольгі Нячай і Сергея Аганова, дарэчы, нарадзінца Ліды, перамог у конкурсе, што Лідскі райвыканкам праводзіў яшчэ летась. А аўтары пачалі працаваць над вобразам Гедыміна яшчэ некалькі гадоў раней. Зрабілі яго без прывязкі да месца, але пастараліся, каб ён адрозніваўся ад іншых конных помнікаў. Той адметны сілуэт, які мы зрабілі з гэтай мантыяй, якая закрывае палову пастамента, гэта такі свайго рода своеасаблівы сімвал, як ён уладар, ён князь уладар, які гэтай мантыяй ён ахоўвае сваю дзяржаву. Кансультуюць скульптараў гісторыкі, таму нават абруч на галаве князя адпавядае эпосе Гедыміна. На падтрыманне помніку, на які не вылучаюцца сродкі з бюджэту, крама «Сімбаль Біўай», якую кіруе іншы нарадзінец Ліды Павел Белавуз, распрацавала фірмовы прынт. Сама выява, самая знакамітая выява Гедыміна, якая ёсць на аснове старажытнай гравюры. Пасля выява вежы Лідскага замку, ну і таксама калюмны як сімвал рода Гедымінавічаў. Жыхары Ліды пра князя могуць сказаць няшмат, але ідэю усталявання помніку прымаюць станоўча. Наша история, ее надо знать. Крепость основал
великий князь Литовский, Жемайцкий. Во-первых, это будет достопримечательность довольно интересная для туристов. Во-вторых, он был великий человек. У верасні Сергей Аганаў і Вольга Нячай пачнуць рабіць дэталёвую паменшаную мадэль скульптуры, на аснове якой і будзе адлівацца помнік. У верасні ж крама «Сымбаль Біуай» распачне продаж тэшортак з прынтам князя Гедыміна, а ўжо праз 2 тыдні падчас вядомага фэсту «Літбір» кожны ахвотны зможа сфотаграфавацца з макетам помніку ў адмысловай фотазоне. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.